Намеснік старшыні аблвыканкама Владзімір Прывалаў сёння ўручыў партфелі і спортаінвентар будучым першакласнікам Гомеля. Падарункі ў лядовым палацы атрымалі 14 хлопчыкаў і дзяўчынак, дзеці работнікаў спартыўнай сферы і рабяты сем'яў, якія аказаліся ў цяжкай жыццёвай сітуацыі. Партфелі з неабходнымі для школы і актыўных гульняў рэчамі для іх набылі супрацоўнікі галіны спорту. Па традыцыі будучым школьнікам уручылі і алімпійскія дзённікі, якія аперадалі Падаў Нацыянальны алімпійскі камітэт Беларусі. Владзімір Прывалаў павіншаваў дзяцей і іх бацькоў з пачаткам новага навучальнага года і пажадаў ім мірнага жыцця. Сегодня у нас идет около 17 тысяч первоклашек в Гомельской области. Мы практически, уже мне докладывают сегодня, с социальной защитой предоставили необходимую адресную помощь многодетным семьям, значит, сиротам категориям, всем, которым сегодня необходима эта помощь со стороны государства. И таким образом, вот даже эта акция «Соберем портфель первоклассников» подтверждает роль государства именно в подготовке наших первоклашек.